У сям'і Лазіцкіх подрастают 4 дзяўчынкі. Старэйшай Ангеліне 8 гадоў. Меншай Еве толькі исполнилось 6 месяцев. Дзяўчынкі любяць разом бавіць час, а яшчэ запрашаць у гости сябровак. Ёсць нават свой рэйтынг дзявочых пераваг. Когда друзья приходят, играем или вяжем. Что еще? Чем с сестричками любишь заниматься больше всего? Играть во что-то. В настольные игры, например. И в домик кукольный. В куклы. Мне нравится карате, я хочу заниматься. Как мой старший брат занимается. Я хотела себе девочек. Как бы с мальчиками я себе даже не представляю. Чтобы были аккуратными, чтобы хорошими хозяюшками выросли, чтобы помогали мне. Новасёламі Лазіцкія сталі некалькі месяцаў таму. Да гэтага амаль 10 гадоў пражылі ў інтэрнаце. Вырашыць жыллёвае пытанне дапамагла дзяржаўная падтрымка. Стояли на очереди, потом в 2014 году стали на многодетную очередь. В 2017 году нам предложили квартиру. Варианты предлагали, возможно, было еще и двухкомнатную квартиру, но мы хотели трехкомнатную, приходилось ждать чуть подольше. Все сотрудничали, все нормально, нигде никаких, как вы говорится, нареканий нет. Зараз у рэгіёне ў чарзе на паляпшэнне жыллёвых умоў 7300 шматдзетных сем'яў. Летась звыш 2500 атрымалі дзяржаўную падтрымку. Для гэтай катэгорыі пабудавана каля 165 тысяч квадратных метраў жылля, з іх каля 80 тысяч індывідуальнага. У межах указа аб дзяржаўнай падтрымцы грамадзян пры будаўніцтве ці рэканструкцыі жылых памяшканняў у вобласці заключана каля 3,5 тысяч крэдытных дагавораў. На текущий год в области доведено 650 тысяч квадратных метров. Для сравнения, в прошлом году было 628. То есть темпы немножко прибавляются. Значит, господдержка, соответственно, тоже немного больше. 221 тысяча квадратных метров против 200 в прошлом году. 240-й указ, значит, предполагает строительство с господдержкой порядка 65 домов многоквартирных. То, что мы говорили по регионам области. И включение в него через этот указ в первоочередном порядке многодетных семей. То, что мы назвали 2500 семей, мы должны в текущем году улучшить жилищные условия. На большую падтрымку сёлета змогуць разлічваць і сем'і, у якіх выхоўваюцца дзеці-інваліды. Новаўвядзенне ва ўказ, які уступіць у сілу ў сакавіку, прадугледжвае, што сродкі субсідыі пакрыюць 50% сумы крэдыта. Распрацоўваецца і новы механізм жыллёва-будаўнічых зберажэнняў. Зараз ён працуе толькі ў адным з банкаў краіны. Плануецца змена ў дагаворы долевага будаўніцтва. Абмеркаваць парадак заключэння, выканання і скасавання дагавораў, стварэння аб'ектаў долевага будаўніцтва можна на прававым форуме. Евгения Мороз, Александр Сивицкий, Сергей Матвейчук, телерадиокомпания «Брест».